Вецер, слухайце. Буслік, прывітанне. Добры вечар, Цёма. Хочаш паслухаць, як мая бразготка звініць? Бразготка? Ага. Ну, хуценька адкладзі яе і вазьмі якую-небудзь сур'ёзную кніжку. О, ну што? Я сам кніжкі не чытаю. Мне заўсёды старэйшыя чытаюць, а я слухаю. Буслік, у мяне да цябе вельмі важная справа і вельмі сур'ёзная. Здорава як! Я люблю ўсё важнае і сур'ёзнае. Мне трэба, каб ты стаў дарослым. Цёмачка, калі для важнай справы, я пастараюся. Таму дзіцячыя бразготкі адкладзі. Добра. Лічы, што я ўжо дарослы. Якая ў цябе справа? Дзядуля Дабрадзей адправіўся на сустрэчу з лепшымі казачнікамі, а мяне папрасіў пасядзець з табой. Ой, як цудоўна! Будзем гуляць разам. Не, Буслічак, ты будзеш гуляць сам. А чаму? Таму што мяне сябры чакаюць, нам трэба футбольны матч дагуляць. Я з табой пайду, я буду болельщиком. Не, Буслік, не, я цябе не вазьму. А чаму? Па-першае, ну, таму што там вецер, ты можаш прастудзіцца. Па-другое, ты вельмі доўга збіраешся. А па-трэцяе, Дабрадзей сказаў сядзець у пакоі, і ты павінен сядзець. Адзін? Ну, вядома, што адзін. А ты ведаеш, што ні ў якім разе не трэба рабіць, калі адзін застаешся? Ой, нікому дзверы не адчыняць і не гаварыць, што ты адзін у пакоі застаўся. Малайчына, я цябе на ўсе замкі зачыню, гуляй і нічога не бойся. Ты ж ужо стаў дарослым. Дарослы ён, ух, смелыя. Смелыя, я смелы, ты ідзі, Цёма, ідзі. Ой. Давай, усё, я хутка вярнуся. Эй! Бывай! О, здаецца, ідзе нехта. Не, падалося. Ой, што гэта за гукі? Я лепш пад стол схаваюся. Цёма, Буслік, адчыняйце, гэта ж я. Здаецца, гэта голас Дабрадзея. Але ж ён на сустрэчы з казачнікамі. Значыць, нехта яго голасам кліча. Ой, Ну дзе ж вы, адчыняйце? Я смелы і адважны, я дарослы, я нічога не баюся. Ну ёсць там хто? Ёсць! Буслік, гэта ты? Мне нельга гаварыць, але гэта я. Цёма папрасіў нікому не гаварыць і дзверы не адчыняць. Так што, прабачце, я вам не адчыню. Ой, Буслік! Прывітанне, Буслічак. Дзядуля Дабрадзей! Ну так. А вы што, ўжо вярнуліся? Ну, як бачыш, а дзе наш Цёма? А Цёма мяне за старэйшага пакінуў. Ой, і табе было не страшна? Ну, па праўдзе, трошачкі было. Мне здавалася, што нехта ўвесь час па дзвярыма ходзіць, а потым вы стукаць пачалі. Ой, бедненькі. Нічога, я пад стол схаваўся, але там цёмна. А калі ты мой голас пачуў? Я яго не адразу пазнаў. А, о, Так, Буслік, Ой, Буслік, хто табе дазваляў дзверы адчыняць, а? І чаму ты не гуляеш з цацкамі? Цёмачка, а хіба мы з табой не дамаўляліся, што ты будзеш гуляць з Буслікам? Ох, і праўда, дамаўляліся. Але я яму ўсё расказаў, дзе хадзіць, дзе не хадзіць, і што ні ў якім разе не рабіць. Ага. А калі б наш маленькі Буслік зваліўся, ці дзверы адчыніў незнаёмаму, а калі б ён спужаўся і ўвесь час плакаў? Ды ўсё ж добра скончылася. Ага. Буслік у поўным парадку. Ага. Нічога з ім не здарылася. Гэта цудоўна. Але калі ты згадзіўся мне дапамагчы і запэўніў, што я магу не хвалявацца, трэба сваё слова трымаць. Прабачце, дзядулечка Дабрадзей, але мяне ў важны футбольны матч з дому выцягнуў. Так, вы на Цёму не сярдуйце. Я дарослы. Дарослым стаў і таму павінен вучыцца нічога не баяцца. Ну так, Буслічак, але ж дамова ёсць дамова. Ну, зразумеў я, дзядуля Дабрадзей. Слова даў, трымай. Ай, трэба было Бусліка з сабой узяць. У наступны раз так і зраблю. Ура, ура! Я таксама буду у футбол гуляць. Ого. Слухайце, мне здаецца, што я на самой справе падрос. Памерце мяне, калі ласка. Так, а дзе наш растамер? Зараз прынясу. Ага. А вы пакуль мультфільм глядзіце. Глядзім. Ага. Ну, як там? Так, Буслічак, А? ты сапраўды на 1 міліметрык пабольшаў. Ой, як здорава! Ага. Усё ведаеце чаму? Ну? Таму што я стараўся нічога не баяцца, пакуль адзін дома быў. Малайчына. Ну а зараз, дзетачкі, мае любыя кветачкі, хуценька чысціць зубкі, мыць тварыкі. А потым спаць. Я ведаю, што ў сне дзеці таксама растуць. Дабранач усім. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Ай. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.